Вітаю, мои сябры. Ну что, продолжим читание жахлівіка пісьменніцы Кацярыны Хадасевіч-Лісавой про тое, як ціхі вечар стаў страшнай гісторыяй, у якой да палонных гасцей пісьменніцкай хаты з'яўляліся прывіды з аповесці пісьменніка, а сам ён, оказывается, госці утаропіліся ў люстра. Паводдаль за кустамі стала нешта бялець. Разглядзець, што ці хто гэта, было немагчыма, але яно рухалася, гойдалася. Цімур ссунуў бровы, намагаючыся ўбачыць, што там хаваецца між кустоўя, і ўслых згадаў: «Думаеце, гэта здань таго дзіцяці?» «Тата, знайдзі!» Зноў рэхам праляцела па наваколлі. Усім стала неякавата. Раптам з процілеглага боку нешта зашапацела, і 4 пары вачэй перабеглі з люстра на праём дзвярэй. Саламяны павук зацята кружыўся. Даша падабрала пад сябе ногі і ўсхліпнула: «Ахоўнік папярэджвае, здані з кнігі ідуць сюды!» Яўген глянуў на нізкія цёмныя хмары і запытаўся: «Можа, навальніца гэта і не так страшна? Паехалі адсюль!» Даша запярэчыла: «Настаўнік па асновах бяспекі жыццядзейнасці дарма табе выдатна ставіць. Я ў такую навальніцу нікуды не паеду». «Тата!» Зноў пачуўся дзіцячы голас. Усе прамаўчалі, але было відавочна, што выходзіць на вуліцу пад стрэлы маланкі і выбухі грому, туды, дзе чуецца голас здання дзіцяці, нікому не хочацца. Люстра ў драўлянай раме на фоне цёмнай сцяны нагадвала містычнае вока, якое пільна сачыла за ўсім, што адбывалася. Цімур таксама ўзлез на зэдлік з нагамі і раздражнёна сказаў: «Адчуванне, што мы палонныя, а не госці. І лезуць нейкія думкі, навошта і хто нас тут сабраў, і не дае пакінуць такое жудаснае месца. Ох, мне ніколі так дадому не хацелася, як зараз». Далей, паважаныя сябры, я не буду вам чытаць пра гандлярку кветак забыцця, пра рыбака-тапельца, пра настаўніцу пярэваратня, пра тое, як хлопцы лавілі прывіда падхватнікам, які нечакана загаварыў чалавечым голасам і паведаміў дзецям, што пісьменнік Міхась Пужалаў памёр больш года таму назад. І ў гэту ж хвіліну на тэлефон Яўгена прыйшло паведамленне ад пісьменніка: «Хутка буду». І тады Яўген выказаў страшную здагадку. Пісьменнік-нябожчык наўмысна сабраў нас тут, хоча пакараць школьнікаў, якія не чытаюць яго творы. Але хачу зазначыць, сябры, што напрыканцы твора ўсё праясняецца. Але ж я хачу захаваць інтрыгу, шаноўныя слухачы, каб у вас з'явілася жаданне прачытаць увесь гэты захапляльны жахліўчык. А я пачытаю крышку яшчэ. Яўген вырашыў тут і зараз усё высветліць. З намі ўсё зразумела. Мы звычайныя школьнікі, якія паленаваліся чытаць. А цяпер, калі ласка, раскажыце пра сябе. Хто вы насамрэч? Містыка пакуль не адступіла, але пачала раставаць, як ледзяная глыба, якая скавала нас жахам. Як вы тупануліся тут і чаму? Ксенія Андрэевна усміхнулася і пачала свой аповед. Я не раптоўна завітала сюды. На гэтым хутары я праводзіла кожнае лета свайго дзяцінства. Вельмі любіла бываць у свайго прадзеда Міхася. Цяпер і вы ведаеце яго. Гэта пісьменнік Міхась Пужалаў. Жэня ўцяміў: «Дык гэта вы мне пісалі ў садсетках ад яго імя?» Ксенія Андрэевна стрымлівала смех і паглядала на Адар'ю. «Гэта я», прызналася Даша і раскрыла таямніцу. «Я таксама праўнучка пісьменніка, але ў класе пра гэта не расказвала.
асабліва пасля таго, як некаторыя незадаволена выказваліся, што не збіраюцца траціць час на чытанне опусаў нейкага там сучаснага пісакі. Крыўдна было чуць такое пра свайго прадзеда. А кнігі ў яго вельмі цікавыя. Я так радавалася, што яго творы ў школьную праграму ўвайшлі. А з вашага боку проста нявага. Нават не ўзяўшы кнігі ў рукі, адразу ставіць кляймо, або што. Акаунт пра творчасць прадзеда вяду я, і тут праляцела паведамленне ад хітруна, які хоча атрымаць выдатную адзнаку любым спосабам, абы толькі не чытаць. «Добрый дзень, паважаны спадар Міхась. Нам задалі сачыненне па вашай аповесці ціхім вечарам. А кнігі ў бібліятэцы разабралі, таму няма магчымасці пачытаць ваш цудоўны твор. Новая злая настаўніца паабяцала паставіць адзінкі, калі ў панядзелак не здадзім сачыненні. Дапамажыце, калі ласка, справіцца з заданнем». Я раззлавалася. Мне было крыўдна, што добрая літаратура, праца пісьменніка, выдатны, захаплялі твор, настолькі не цікавіць маіх аднакласнікаў. Ну, я хацела пажартаваць, напісала імя дзеда і паехала з вамі. А потым яно само закруцілася. «А адкуль з'явіліся прывіды? Ты падстроіла?» Натхнёна спытаўся Артур, і ў вачах яго яшчэ больш зацікаўленасці з'явілася да ўпадабанай дзяўчыны. «У вас нават былі прывіды?» – здзівілася Ксенія Андрэевна. Усе позіркі скіраваліся на Адар'ю. Яна вінавата ўсміхнулася. «Усё само склалася, быццам сапраўды старонкі кнігі дзеда Міхася ажылі. Я дапоўніла іх вобразамі, якія прыдумвала сходу. Мне самой было страшнавата, што так гладка ўсё ідзе, што прывіды адзін за адным. Прывід дзіцяці, што малое клікала тату? Што за малое клікала тату?» – высвятляў Цімур. «Сама не ведаю». Зацікаўлены гэтым супадзеннямі, Жэня прапанаваў: «Пойдзем паглядзім, хто па суседстве, што за дзеці, дождж ужо скончыўся». А заканчваецца кніжка вось такімі прыгожымі словамі. З гэтай кнігі, менавіта з кнігі «Ціхім вечарам», пачалося знаёмства школьнікаў з творчасцю пісьменніка, а далей ім адкрыўся захапляльны, прыгодніцкі, дзівосны свет чытання. Яны пасябравалі з кнігамі. Аказваецца, колькі пісьменнікаў у наш час пішуць такія цікавыя творы для дзяцей і падлеткаў. А летам дзверы адчыніў музей для наведвальнікаў на лецішчы пісьменніка Міхася Пужалава. Прымала іх Ксенія Андрэевна, цяпер супрацоўніца гэтага музея, а яе вучні з радасцю ёй дапамагалі. Размеркаваўшы ролі, ладзілі інсцэніраваныя экскурсіі. Сцэнарый складала Дар'я, якой несумненна ад прадзеда ў спадчыну дасталася творчая фантазія. Сустракалі гасцей музея і гандлярка кветкамі забыцця, і рыбак-тапелец, а галасы дзяцей, якія блукалі, вадзілі наведвальнікаў па квесце з пошукам кніг. Эксклюзіўны нумар быў для тых, хто ціхім вечарам заставаліся пазней. Яны слухалі гісторыю пра пісьменніка і яго рыпучыя чаравікі, а потым чулі тое самае рып, і ў двор заходзіў дзед Антусь, брат дзеда Міхася, каб расказаць пра свайго брата і пачаставаць гасцей гарбатай з духмяных траў, што растуць на сядзібе пісьменніка. Вось так заканчваецца гэты жахлівік. Я спадзяюся, што тыя дзеці, хто яшчэ не чытае, не любіць чытаць, навучацца гэтай любові, таму што сапраўды беларускіх пісьменнікаў зараз шмат. Яны пішуць розныя творы для дзяцей. Калі ласка, далучайце сваіх дзяцей і ўнукаў да чытання. Пакуль пісьменнік да той пары жывы, пакуль яго кнігі чытаюць. А я з вамі развітваюся і чакаю вас на канале «Казкі на канапе».